программы компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Савейки, Ляховицкий район, Брестская область, Республика Беларусь. Калісьці даўно тут рос вялікі лес, і ў гэтым вялікім лесе было вельмі шмат соў. Ляталі гэтыя совы тут паўсюль. І на ўскрайку гэтага леса жыў адзін дзядзька такі, цэбрык са сваімі двумя хлопцамі. Хлопцы былі малыя шалапуты, як што не ўчудзяць за дзень, пражыць не могуць. Вось яны ўзялі, злавілі саву адну, кінулі ў мяшок, панеслі ў Ляхавічы. Прынеслі ў Ляхавіча, а ў Ляхавічах жыў тады яўрэй адзін такі, Хаім Цадзік. Ну, дык яны прыйшлі да яго з гэтым мяшком, ды кажуць: «Дядзька Хаім, вы надта от курак любіце, а бацька наш ездзіў за мяжу ды прывёз курак галагуцкіх. Дык мы адну ўкралі, ды думаем, занесем вам, прададзім. Надта смачныя, і я, як шмат несуць, прададзім мне дорага». Ну, гэты Цадзік узяў і купіў ей гэтую курку. А справа была вечары, да ён слепаваты трохі гэты быў Хаім. Не угледзеў добра, што ў мяшку. Паверыў ім, хлопцам грошы даў, хлопцы ходу з гэтых Ляхавіч. А ён уже, значыцца, давольны такі, панёс гэтую курку ў мяшку, ды пусціў хлеўчык да сваіх курэй. Ну, а раніцай уже пайшоў глядзець жа, значыцца, там есці прынёс ім всё. Ну, адчыняе хлеўчык, глядь, аж усе яго куры ляжаць паддушаныя. І сядзіць толькі одна курка гэтая галагуцкая. Ён угледзеў, што гэта сава, а не курка. Дык от, бачыш, кажа, што зладзюгі ім не прадалі. Гэта ж прадалі не курку, а саву прадалі, савейку. От савейкі лупатыя гэтыя. Ну, так нады хлопцы пачалі казаць савейкі. Ну, а хлопцы тут уже выраслі, жаніліся. У іх дзеці, у іхніх дзяцей яшчэ дзеці. Так утварылася тут вёсачка. Гэту вёсачку і пачалі называць Савейкі. Калі гэтая гісторыя здарылася, аб гэтым тут ніхто не ведае. Мусіць, гэта было даўным-даўно. І наогул аб тых сівых часах пра гэтую вёску няма аніякіх звестак. Пачалі гаварыць толькі пра вёску Савейкі недзе напрыканцы 18 стагоддзя. Ну, якраз пасля паўстання Тадеуша Касцюшкі, калі расійская царыца Кацярына II вось гэтыя ўсе землі пачала раздаваць тым, хто удзельнічаў у задушэнні гэта паўстання. І вось так, калі знікла з мапы свету такая дзяржава Рэч Паспалітая, то вось гэтыя землі пад Ляхавічамі атрымаў рускі ваенны дзеяч Беніксэн Лявонцій Лявонцевіч. Энцыклапедычная даведка. Беніксэн Лявонцій Лявонцевіч. Лявін Аўгуст Тэафіль. Нарадзіўся 10 лютага 1745 года у Браўншвейгу. Ваенны дзеяч, граф. Паходзіў са старажытнага ганноверскага баронскага роду. Служыў у арміі Ганновера. У 1773 годзе у чыне падпалкоўніка перайшоў на ваенную службу ў Расіі. Пад камандаваннем Суворава удзельнічаў у задушэнні ў Расіі сялянскай вайны 1773-75 гадоў пад кіраўніцтвам Емельяна Пугачова. Удзельнік паходаў рускай арміі супраць Турцыі. У час паўстання Тадеуша Касцюшкі у 1794 годзе Беніксэн нанёс паражэнне паўстанцам Касцюшкі ля мястэчка Солы, за што атрымаў чын генерал-маёра. Пасля дзейнічаў на тэрыторыі Літвы, заняў Коўна, а таксама садзейнічаў узяццю рускімі войскамі Вільні. За гэтую кампанію атрымаў 1080 прыгодных сялян на Беларусі.
Дарэчы, панове, гэты Бениксон удзельнічаў у дворцовым перавароце ў Расіі, у Петербургу. Гэта менавіта ён на чале групы афіцэраў уварваўся у пакоі імператара Паўла I і задушыў яго шалікам. І вось у тым жа годзе пасля гэтага перавароту ён атрымлівае пасаду генерал-губернатара Літвы. І вось такому чалавеку належала наша гэтая беларуская вёсачка Савейкі. Ну, як вы самі, панове, разумееце, што Бениксон для гэтага нашага мядовага краю дбаў вельмі мала. Ды і ў Расіі ён пастаянна плёў розныя інтрыгі. Вось падчас вайны з французамі ў 1812 годзе ён пачаў плесці інтрыгі супраць Кутузава і пайшоў на паніжэнне. А пасля наогул быў вымушаны пакінуць Расію, з'ехаць да сябе ў Гановер, дзе ў 1826 годзе і памёр. Дык вось, панове, кажуць, што менавіта пры Бениксонах у Савейках вось тут быў закладзены гэты парк і быў пабудаваны вось гэты палац. Праўда, ніхто не знайшоў ніякіх папер, калі гэты быў палац пабудаваны, хто яго пабудаваў. Але вось знаўцы дойлідства кажуць, што палац пабудаваны ў барочна-класічным стылі. А гэты стыль быў модны якраз напрыканцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя. А тады тут уладарылі Бениксоны. Дык хто яго ведае? Можа, гэта Левонтий Бениксон і думаў, што калі што-небудзь там здарыцца ў Расіі, то ён прыедзе сюды вось на Беларусь, зашыцца, як той казаў, тут у нары і сядзець, пакуль мінуцца розныя там жыццёвыя завірухі.
гэтым, панове, хай разбіраюцца нашы гісторыкі, а я вось вам скажу, што Савейкі ў Беніксонаў набыў наш беларускі шляхціч, а Крыштаф Незабытоўскі. Крыштаф Незабытоўскі, ён быў тады быў прэзідэнтам межавага мінскага суда. Ну і вось у яго была дачка Валерія. І вось гэтая Валерія Незабытоўская пазнаёмілася з беларускім шляхцічам Канстанцінам Ардултоўскім. Ну, доўга не сустракаліся ці не, невядома, але вось вядома, што 1835 годзе яны пажаніліся, а роўна праз 5 гадоў пераехалі жыць вось сюды, у Савейкі. І з 1840 году Савейкі пачалі належаць шляхцічу Канстанціну Тадеушу Ардултоўскаму. Канстанцін Ардултоўскі, гэта быў такі хлопец вельмі адукаваны. Ён скончыў Сарбону, быў маршалак слуцкі і захапляўся паэзіяй. І вось ён яшчэ задоўга да жаніцьбы, калі ему было 24 гады, ён пераклаў санеты Адама Міцкевіча на ангельскую мову. І вось да гэтага перакладу даклаў свае вершы асабістыя і паслаў гэта ўсё Міцкевічу. І вось расказвае, што Адам Міцкевіча гэтыя пераклады вельмі спадабаліся. І захаваўся нават ліст Адама Міцкевіча да Канстанціна Ардултоўскага. І ў гэтым лісце Міцкевіч Кастуся называе, ну, таким лихим поэтом. І вось лихі паэт Канстанцін Ардултоўскі вырашае тады паехаць у Санкт-Петербург. Ён тады прыязджае, там ён знаёміцца з Адамам Міцкевічам, з Александром Сергеевичем Пушкіным. Паміж імі трымя завязваецца, ну, такое сяброўства. І вось яны ўтрох пачынаюць наведваць літаратурны салон адной з прыгажэйшых жанчын Санкт-Петербурга Караліны Сабанскай. А Караліна была жанчына вельмі прыгожая, ну і кажуць, што гэтую яе прыгажосць выкарыстала тагачасная КДБ, ну, жандармерія. І вось дае ў літаратурны салон збіралася ўся такая творчая інтэлігенцыя. Ну, а паэты ж народ такі, яны любяць там за жыццё пагаварыць, пра палітыку. Ну, і Караліна пасля усе гэтыя шчырыя размовы пасля, ну, перадавала, кажуць, куды трэба. Ну, але аб гэтым, канешне ж, ніхто не ведаў. Ну, і што да Ардултоўска, то яго, канешне, гэта палітыка мала цікавіла. Больш яго цікавіла вось гэтая творчая атмасфера. Ну, і нават калі ён, кажа, жаніўся з Валеріяй, то нават бацькі тады Валеріі казалі, што Валерія, глядзі, гэтыя паэты, у іх дым густы, а абед пусты, каб не шкадавала пасля пра гэты свой шлюб. І вось гавораць, што нават Ардултоўскі, вось гэты маёнтак Савейкі не ў пасаг за жонкай атрымаў за Валеріяй, а выкупіў гэты маёнтак сам за свае ўласныя грошы, як бы у бацькоў Валеріі. Ну, такі ганарлівы шляхціч быў. І вось гэтыя літаратурныя вечарыны настолькі зацягнулі Канстанціна Ардултоўскага, што ён адкрывае свой салон і сам пачынае праводзіць такія вечарыны. І на гэта ўсё траціць грошы. Ну, людзей запрасіў, трэба ж людзей пачаставаць. Ну, і вось ён траціць усё, што дае гэтаму савейкаўскі маёнтак. А пасля закладае і ўвесь гэты палац. Застаецца без капейкі грошай, пакідае Петербург, пераязджае сюды назад пад Ляхавіча, дзе захаваўся такі адзін маленькі маёнтачак, і там у беднасці памірае. А вось Гектар Навіцкі, ён як бы літаратурай цікавіўся ў меру. Цікавіла больш яго, конечно, сям'я, жонка, дзеці. І таму за пазыкі ён і выкупіў вось гэты маёнтак у Канстанціна Ардултоўскага. Ну, але вось Валерія ніяк не магла з гэтым пагадзіцца. І яна падала ў суд на Гектара Навіцкага, кажучы, што ён завалодаў гэтай усёй сядзібаю, ну, падманам. Але вось суд схіліўся на бок Гектара Навіцкага, і Валерыі прыйшлося згадзіцца з тым, што Савейкі ім больш не належаць.
У 1861 годзе у Савейках пачаў уладарыць шляхціч Гектар Бавентуравіч Навіцкі. Акрамя палаца, ён тут атрымаў яшчэ вінакурню, піваварны завод, скіпідарны завод, 2 вадзяных млыны і вось гэты цудоўны парк з сажалкамі і рэдкімі дрэвамі. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чопчики, калина, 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 чубарики, чопчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чопчики, ходила, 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 чубарики, чопчики, ходила. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 чубарики, чопчики, ламала, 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 чубарики, чопчики, ламала. Ого-го-го-го, йо-го-го-го-го, хо-хо, лі-бі-бі-бі-дай-де-бі-де-бі-де. Куды б я не адпраўляўся ў сваё падарожжа, панове, я заўсёды з сабой бяру свой мабільны тэлефон падключан да кампаніі МТС, таму што мабільная сувязь МТС такая ж моцная, як і нашы беларускія зубры. Правільна? І вось Навіцкі разгарнулі тут гаспадарку сваю, пачалі будаваць розныя шматлікія пабудовы гаспадарчыя. Вось гэты, напрыклад, бровар Навіцкія пабудавалі ў 1901 годзе. І на ім яны гналі вельмі якасны спірт. Спірт у Навіцкіх тут у Савейках закупаў сам Пётр Смірноў, які пастаўляў гарэлку да імператарскага стала. Like a baby in your arms. Be gentle with me, I'd never willingly do you harm. Apologies for all you seem to get from me. Just like a child, you make me smile when you kiss me. And you know, it's a question of trust. It's a question of trust. It's a question of not letting me build up І вось трэба сказаць, што для выганкі спірту былі спецыяльныя гатункі збожжа і бульбы, якія вырошчвалі вось тут на савейкаўскіх палях. І вось гэты спірт паноў Навіцкіх у Савейках. І вось трэба адзначыць яшчэ, што гэты бровар у паноў Навіцкіх працаваў нават тады, калі падчас Першай сусветнай вайны быў аб'яўлены сухі закон. Закрыўся гэты спіртзавод у паноў Навіцкіх толькі ў 1939 годзе, калі сюды падыходзіла чырвоная армія. Навіцкія ў спешцы пакінулі Савейкі, і вось сюды пачаў сыходзіцца народ з усяго наваколля. Спірт, кажа, тут акаліўся проста ракой. Панабіралі усе ёмкасці, якія ў каго былі. І яшчэ тут доўга мужыкі выпівалі за здароўе паноў Навіцкіх. Падчас савецкай улады вось тут у маёнтку паноў Навіцкіх размясціўся санаторый. І вось тут тады з'явілася вельмі шмат розных такіх скульптурак. Гэта скульптуры зубра, аленя і вось гэтых мядзведзікаў. І вось мясцовыя жыхары кажуць, што гэта мядзведзікі гуляюць бочачкай спірту паноў Навіцкіх. А я думаю, мусіць, гэта бочачка з мёдам, таму што калі б тут быў спірт, то мядзведзікі б яго даўно выпілі.
Пасля санаторыі тут некаторы час знаходзілася лячэбніца хворых на алкагалізм. І вось у той час сюды прывезлі і вось гэты помнік Леніну. Адкуль яго, правда, прывезлі, ніхто не ведае. Але вось гавораць, што тут паставілі для таго, каб гэтым алкаголікам было сорамна за іхнія ўчынкі. Але вось калі лячэбніцу зачынілі, Ленін застаўся адзін, без сваіх сяброў. І тады, каб ён не сумаваў, сюды з Ляхавіч было вырашана прывезці вось гэты помнік калгасніцы маладой. І зараз яны стаяць тут удвух у гэтым старым закінутым панскім парку. Those diesels rolling, those Friday nights out bowling, when he's off for a 12-hour lay overnight. You wish you had a dollar for every time he hollered that he's leaving and he's never coming back. But the curtain-less pillow, his head's on your pillow, and his trousers are hanging on the chair. You're lying through your pain, baby, but you're gonna tell him he's your man. Вось гэтыя рэшткі касцёла-пахавальні знаходзяцца на старажытных вясковых савейкаўскіх могілках. А разбураны гэты касцёл быў падчас Другой сусветнай вайны. І расказваюць, што яшчэ калі ў палацы быў санаторый, то тут у сярэдзіне яшчэ можна было пабачыць, стаялі труны. І вось адна з адпачываючых аднойчы прыйшла сюды і знайшла тут вялізную дзявочую касу. Яна гэтую касу ўзяла з сабой у санаторый. І вось праз 3 дні, кажуць, там такое пачало рабіцца, што яе заставілі, каб яна гэтую касу занесла назад і паклала, дзе ўзяла. Касцёл зараз разбураны, але сюды на вялікія святы каталіцкія прыязджае ксёндз, збіраюцца вакол тут людзі і праводзяцца набажэнствы. Тут вось у Савейках жыве дзед адзін стары. Ну, дык у яго ўсе пытаюцца: «Дзед, вось вы доўга жывеце на свеце, скажыце, а чаму вось дзеці, бывае, нараджаюцца адны цёмненькія, а другія светленькія?» Ну, а дзед кажа, што ну, чаму? Таму што адны нараджаюцца ноччу, а другія нараджаюцца ў дзень. А рудыя калі нараджаюцца? А рудыя нараджаюцца таксама ў дзень, але калі моцна паліць сонца. Ну, сёння сонца не мае, таму мусіць быць проста светленькія. Хай нараджаюцца цёмненькія, светленькія і рудзенькія, абы яны былі здаровыя і раслі шчаслівыя. Да пабачэння!